18 листопада у эфіры Белсат-Зум з вами Віталь Бабін. Добрый вечер, гаспадарства. Паўгадзіны аналітыкі, навіна ў вашай увазе запрашаю. Подарунки для узурпатора. Пол первого хвалится поездками диктатора по дажынках и прогнозуе ягоную перамогу на так званых выборах. Силовики пришли до сяброў Лукашэнкі. Что вядома? ЗША знялі абмежаванні на выкарыстанне ракетаў атакамс у глыб России. Чым адкажа Москва? От коней до паса аберэга тэлеграм-канал Пул Первого пахваліўся падарункамі, якія Лукашенко атрымаў падчас наведвання абласных дажынак. Не успел назначить губернатором, пересадил меня на лошадь. Хіба найдаражэйшым стаўся падарунак ад Берасцейшчыны. Дыктатару паабяцалі неўзабаве даслаць у ягоную гаспадарку 2 коней палескай пароды і перадалі кнігу пра гэтую пароду. На дажынках у Гомельскай вобласці Лукашэнку падарылі традыцыйны тканы пас. На Магілёўшчыне фотоальбом «Соль зямлі Магілёўскай». Мы вручаем вам 2 альбома, но по нашей крестьянской простоте просим один вернуть нам назад. Гарадзеншчына традыцыйна прывітала Лукашэнку караваем, а на Меншчыне Ирина Александровна сделала своими руками вот эту точную копию вашего дома. палачане ж уручылі Лукашэнку рэпліку баявога мяча часоў Усяслава Чарадзея. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму. З намі на сувязі Павел Свердлоў, галоўны рэдактар Еўрарадыё. Павел, вітаю. Прывітанне. Усе гэтыя падарункі Лукашэнку частка піару, гэта безумоўна. Аднак гэта мне нагадвае крышачку, такое расійскае шоу «Поле чудес» з Леонідам Якубовічам. У цябе асабіста якія асацыі? Роўна тыя ж думкі. Калі я даведаўся, што мы будзем гаварыць пра гэтую тэму, то першая асацыяцыя гэта вось гэты Леонід Якубовіч, якому ўсе па чарзе цягнуць хто што можа, каб як бы 15 хвілінаў славы атрымаць свае, і ў адваротным накірунку, каб Якубовіч таксама пастаяў з гэтым слоікам, з гуркамі там, я не ведаю, з нейкай цяпер уже Z-вышыванкай і гэтак далей, і гэтак далей. Такі ўзаемавыгадны піар, але ж я думаю, усім трэба згадаць эмоцыі, якія ўжо сёння гэты піар выклікае. Гэта нешта замшэлае з 90-х, ужо абсалютна не моднае, што працягваецца, хутчэй неяк машынальна, аўтаматычна, па традыцыі, ось так прынята, да? Наколькі гэта сапраўды павышае рэйтынгі, робіць палітыка больш папулярным, я думаю, што не. Цэнтральная выбарчая камісія яшчэ не зарэгістравала Александра Лукашэнку ў якасці кандыдата на прэзідэнта, бо яшчэ ідзе збор подпісаў, аднак ужо тэлеграм-канал Пул першага вангуе, што ён пераможа на гэтых выбарах. Ці гэта абсалютна нармальная сітуацыя, як бы ўспрымаць тое, што пішуць лукашэнкаўскія прапагандысты, ці яны нават не сочаць за тым, каб хоць нейкую законнасць гэтага працэса праводзіць? Сёлетняя выбарчая кампанія, яна відавочна адрозніваецца ад папярэдняй, тым, што калі ў папярэднюю нам спрабавалі яшчэ нейкі спектакль разыгрываць, асабліва ў 2015 годзе, памятаеце, увогуле была такая ілюзія дэмакратыі, хаця мы разумелі, што ўсё сфальсіфікавана, але ўсё было па правілах, да? То цяпер ніякіх правілаў ужо відавочна няма, акторы гуляюць абсалютна фальшыва, супернікі Лукашэнкі, я не ведаю яшчэ якія-небудзь выбары ў якой-небудзь краіне, дзе все супернікі аднаго кандыдата казалі, што вообще-то яны за яго, як бы ні ў якім разе не супраць, да? Але просто ідуць, каб абараніць, падтрымаць там і гэтак далей, да? Не памятаю ніякіх іншых выбараў, дзе б вось гэты самы кандыдат просто ўслых абсолютно спокойно так казаў: ведаеце што, а вы не боіцеся подписываться за вось іншых? Калі вы за мяне подписаліся ўжо, да, то можете подписываться за іншых, не баючыся. Таму што, оказывается, людзі таксама ўжо не хочуць гуляць у гэты спектакль, у людзей памяць, і яна крыху большая за 4 гады, да, і яны памятаюць, што было, калі ў мінулым разе, да, у 2020 годзе
люди подписывались за альтернативных кандидатов. Что было с теми, кто поставил гэтыя подписы? Люди боятся подписываться, люди не хочуць гуляць у гэты спектакль, и кандидаты играют максимально дрэнна. Тому, конечно, ну, такой ситуации, калі Лукашенко дожыве до дня голосования и до подліку бюллетэняў просто физично, да, то ён пераможа просто тому, что барацьбы-то ніякай няма. Все навокал там за яго. Але ствараюць нейкую відавочнасць таго, што альтэрнатыўныя кандыдаты збіраюць гэтыя подпісы, нават нейкія фотаздымкі Ганны Канапацкай з'явіліся каля Камароўкі. Вось гэты увесь пафас, гэта піар-кампанія, гэта проста дзеля інфармацыйнага шуму, ці проста спроба хоць нейкую цікавасць выклікаць у беларусаў да гэтых выбараў? Канапацкая, якая стаіць побач з гумам, ці там на Камароўцы, і вакол яе нікога няма, там акрамя 2-3 яе прыхільнікаў, да, ніхто ж не можа поверыць па гэтых фотаздымках, што яна збярэ, ну, 100 подпісаў можа збярэ, да, ну, 100 000 подпісаў, гэта абсалютна нерэальна. І тое самае з іншымі кандыдатамі, не бачу ніякай такой актыўнасці з боку, напрыклад, таго ж Олега Гайдукевіча, якая магла б, ну, даваць нейкія падставы думаць, што ён рэальна гэтыя 100 000 подпісаў хоча сабраць і збірае. Тут я просто, ну, паўтару гэтую сваю тэзу. Яны, можа, і хацелі б згуляць выбарчы спектакль на ўзроўні. Так, як было ў 15-м годзе, ну, так, як яны спрабавалі ўсё ж такі выконваць нейкія правілы на пачатку выбарчай кампаніі 2020-го, можа быць, да затрымання Віктара Бабарыкі, да? Але яны не могуць уже гэтага зрабіць. Раз, не могуць, і з іншага боку, яны лінуюцца просто, да? Вось яны ўжо настолькі самі разумеюць, што гэты спектакль нікому не патрэбны і нікога ні ў чым не пераканае, што людзі ўжо не павераць, як ты не іграй, да? Што ім нават, ну, вот, лінотна укладацца, да? Лінотна траціць свой час вось на такія дробязі, з іх, ізноў жа гледзяшча, як выкананне беларускага заканадаўства или хаця б нават як імітацыя выканання беларускага выбарчага заканадаўства. Ну, вось таму мы і назіраем самотную Канапацкую, а дзе там Гайдукевіч збірае свае подпісы, я нават не ведаю. Гэта ўсё сумна, але прыходзяць і цікавыя навіны, напрыклад, з менскага трактарнага заводу, да прыкладу, спачатку усе абмяркоўвалі абутак белазу, а зараз вось гэта прадпрыемства заявіла, што будзе выпускаць рапсавы алей. Гэта такі новы тренд ввогуле, прычым тут алей і менскі трактарны завод. Нават ужо з'явіліся некаторыя жарты на гэты конт. Набудзь трактар Беларусі, атрымай у падарунак бутэльку рапсавага алею, квіток на канцэрт Саладухі, ну і іншыя плюшкі. Калі шчыра, я пакуль што не зразумеў, якая сувязь паміж трактарным заводам і рапсавым алеем. Ну, можа быць тое, што ў трактарах ёсць там маторны алей, рапсавы алей гэта таксама алей, ці там я не ведаю, ну, трактары ўжываюцца для таго, каб апрацоўваць палі, на якіх пасля расце рапс, да. Калі больш сур'ёзна, то, ну, з эканамічнага гледзяшча можа быць было неяк мэтазгодна, да, ну, вось ёсць нейкія недазагружаныя магутнасці, магчыма, да, і вас і размясціць вытворчасць на ўжо існуючым прадпрыемстве, ну, такую сайт-вытворчасць, да. Можа быць, у гэтым ёсць нейкі эканамічны сэнс, якога мы пакуль што не ведаем, якога нам не патлумачылі, і все роўна гэта сумніўна, бо, калі шчыра, мы ж бачым, што лукашэнкаўская эканоміка наладзіць выпуск чаго-небудзь рэнтабельнага, што прыносіць прыбытак, яна не можа. Гэта атрымліваецца ў такіх выключных выпадках і з вялікай цяжкасцю, хутчэй, можа, нейкі збег абставінаў, ну, калі гаворка не ідзе пра абарончую вытворчасць падчас вайны. Да, тое, што вось абслугоўванне расійскай вайсковай машыны беларускай прамысловасцю гэта прыбытковая справа, гэта відавочна. Але рапсавы алей гэта відавочна не тая сітуацыя. Да? Ну, таму паглядзім, як бы рапсавы алей, вось МТЗ Сякеры таксама пачаў выпускаць, да? А БелАЗ пачаў выпускаць абутак, і ну, у нейкую гэта все вось
спробы дыверсіфікацыі у нейкі бок рухаюцца крыху незразумелы, крыху крынжовы, да? Ну вось Белас, які крадзе, ладно, ну можа быць не крадзе, а таленавіта, значыцца, капіюе дызайн абутку Катерпіллера, да, і ідэю, уласна кажучы, вось ёсць на захадзе, а дакладней на ўсходзе прадпрыемства, якое вырабляе большегрузныя машыны і абутак, да, ну давайте і мы так ты, калі мы ўжо вырабляем самазвалы, будзем таксама і абутак вырабляць, да. Ну у гэтым ва ўсім ёсць ну, нейкі абсалютна дзіўны крынж, і вось мы жывем у гэтую эпоху і чакаем фактычна, ну калі гэта ўсё ўжо настолькі перагрузіць тое, што яшчэ працуе, тое, што яшчэ прыносіць грошы, да, што эта эканоміка лясніца. І мне здаецца, вось сімптомы, да, узровень крынжовасці, да, яны сведчаць, што засталося ўжо ну не вельмі шмат. І калі людзі ўнутры Беларусі смяюцца з гэтай крынжовасці, то да іх прыходзяць сілавікі. Гэта значыць, што дзяржава абсалютна не разумее ніякіх жартаў, ці гэта замах на дзяржаўную ідэалогію, на дзяржаўную інстытуцыю, на Белас? Да, дзяржава не разумее жартаў, а яшчэ гэта сведчыць пра тое, што дзяржава ў нас вельмі крыўдлівая. Гэта, ў прынцыпе, пасля 2020 году не навіна. Крыўдлівая ўлада, помслівая ўлада, улада гатовая выкарчаваць нейкае іншадумства, а жарты ўвогуле гэта ж спроба людзей неяк прымірыцца з рэчаіснасцю, да, неяк перажыць гэта ўсё, таму што зразумець немагчыма. Але жыць з гэтым побач, вось людзям, якія ўнутры Беларусі, ім даводзіцца кожны дзень. Таму і з'яўляецца прага, ну не канвертаваць гэтыя негатыўныя эмоцыі у мемы, у жарты, хаця б што-небудзь пазітыўнае, да? Але гэта ўжо не дазволена нават. Вось альтэрнатыўная думка нават на такім узроўні, нават на ўзроўні чатаў, вось, таму, канешне, ну, я не зайздрошчу тым беларусам, якія спрабуюць захаваць ну, крытычнае мысленне, цвярозасць нейкую, знаходзячыся ўнутры Беларусі, побач з усім гэтым жадаю сіл і спадзяюся, што ўсё ж такі гэта не зацягнецца яшчэ на нейкі такі працяглы перыяд, каб ужо змены выклікаць у свядомасці і увогуле ў грамадстве. Разам з тым, прапаганда, уласна, цяпер, напэўна, будзе думаць над тым, як інтэрпрэтаваць словы Александра Лукашэнкі, якія ён сёння агучыў падчас сустрэчы з губернатарам Смаленскай вобласці. Нечакана пачаў крытыкаваць расійскіх чыноўнікаў, расійскіх палітыкаў, якія нібыта крытыкуюць Александра Лукашэнку за тое, што ён вызваліў палітвязняў, што ў яго шматвектарная палітыка, што ён хоча наладзіць сувязі са сваімі суседнімі заходнімі. Каму якія гэтыя могуць быць сігналы успрынятыя, на твой погляд? Лукашенко, канешне, ён лепш бы нічога не казаў, чым вось ён сказаў гэта, таму што ён ужо сказаў і перад тым, і крыху іншага, і зусім іншага настолькі шмат, што калі ён пачынае неяк тлумачыць свае вось учынкі, думкі, спрабуе неяк вытлумачыць, то ўсё роўна гэта ідзе насуперак чаму-небудзь, што ён казаў раней. Ну вось, напрыклад, да, ён фактычна адкрытым тэкстам сёння смаленскаму губернатару заявіў, што не трэба ўвогуле надаваць вялікае значэнне памілаванню. Тое, што ён сказаў, я адпусціў там некалькі дзесяткаў палізняволеных яшчэ, так гэта ж нічога не азначае. Гэта ніякая не шматвектарнасць. Гэта я не шукаю з захадам кантактаў, да? Не гандлююся і гэтак далей. Не звяртайце ўвагі. А што ён кажа, калі ён вызваляе гэтых палітвязняў? Што яго прэс-служба піша? Давайте згадаем. Акт гуманізма, вельмі важная падзея, вось выйшлі людзі з такімі-то там хваробамі, столькі-то мужчын, столькі-то жанчын. Мы чакаем, ён кажа, яго аналітыкі прыкарытныя, да, яны кажуць, што мы чакаем крокаў у адказ нейкіх, мы будзем глядзець на рэакцыю і гэтак далей. Ну, і вось калі ізноў памяць да, і ў Расіі у людзей, да, і ў Беларусі, вось і ў нас з вами, калі яна проста можа захоўваць
больш чым сённяшні дзень і сённяшнія выказванні Лукашэнкі, мы бачым гэтыя супярэчнасці. Не бачна іх толькі, калі ты адразу забываеш тое, што ён кажа. Мне здаецца, дарэчы, што это не той эфект, якога ён дамагаецца, але вось спакойна жыць з гэтым і думаць, што ўсё нармальна можна толькі пры такой умове. Сапраўды так это і выглядае. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Чарнагорыя найбліжэйшым часам увядзе візы для грамадзянаў Расіі і Беларусі. Паводле выдання «Дам», краіна пачынае істотныя рэформы ў галіне візавай палітыкі, у тым ліку выканання правілаў, што дзеюць у шэнгенскай зоне. Гэта неабходна для рэалізацыі імкнення Чарнагорыі да еўрапейскай інтэграцыі. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. 3 асобы загінулі падчас пажару ў вёсцы Пашына на Аршаншчыне. Трагедыя адбылася напярэдадні ўвечары. На момант прыбыцця пажарнікаў у драўляным аднапавярховым доме ўжо гарэў дах. Загінула пара сталага веку ды іхны 52-гадовы сын. Паводле следчага камітэту папярэдняя прычына пажару – няспраўнасць праводкі. Прынамсі, 11 чалавек загінулі ў выніку ўчорашніх удараў расійскага войска па Сумах. Ракета пацэліла ў шматкватэрны жылы будынак. Сярод загінулых 2 дзяцей 8 і 14 гадоў. Раненні атрымалі каля 90 асобаў. Агулам у выніку удару пашкоджаныя каля дзясятка дамоў, у горадзе знікала электраэнергія. Больш за 400 асобаў эвакуяваныя, для іх адкрылі пункты нязломнасці. У Сумах сёння дзень жалобы. Дырэктарку кампаніі «Дана Астра» Святлану Шчатко і ейнага намесніка Паўла Аўчарова затрымалі 16 лістапада. Цяпер яны ў следчым изолятары. Паводле інфармацыі Reform.News, арышты ў кампаніі прайшлі пасля правярання дзяржаўнага кантролю. «Дана Астра» належыць набліжаным до Лукашэнкі сербскім бізнэсоўцам братам Карычам і рэалізуе буйныя праекты ў галіне жыллёвага будаўніцтва. Праблемы ў кампаніі пачаліся пасля таго, як Лукашэнка летась у канцы года публічна адрэагаваў на скаргі пакупнікоў кватэраў ад забудоўніка. Долар утрымаўся на рэкордна высокай адзнацы. На падставе вынікаў гандляванняў Нацыянальны банк Рэспублікі Беларусь устанавіў такі ж афіцыйны курс на 18 лістапада, як і перад выходнымі. Тады долар некалькі дзён запар абнаўляў рэкорды і ў суботу дасягнуў новага гістарычнага максімуму – 3 рублі 38 копеек. Менскі аўтазавод выпусціў электрычны смеццявоз. Паводле тэлеграм-каналу «Грузавікі і вообще» ён створаны на спецыяльным шасі, мае нізка пасаджаную кабіну і вялікія шыбы. У кабіне ёсць месцы для 4 чалавек. Гэта мае дазволіць працаўнікам хутчэй загружаць машыну і вызваліць ад загрузу кіроўцу. МАЗ рыхтуе аўта да паказу на маскоўскай выставе «Урбан Транс». Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная умова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа умове. Бяспека перад усім. Дзякую, што вы з намі. Злучаныя Штаты дазволілі ўкраіне выкарыстоўваць далёкабойныя ракеты для удараў у глыб тэрыторыі Расіі. Пра адпаведнае рашэнне адміністрацыі прэзідэнта Джо Байдена, які неўзабаве пакіне пасаду, паведамляюць выданню Washington Post і New York Times. Паводле крыніцаў амерыканскага навінавага сайту Axios, зняцце абмежаванняў на выкарыстанне ракетаў «Атакамс» датычаць толькі ўдараў па тэрыторыі Курскай вобласці. Гэтак у Белым доме спадзяюцца паўплываць на адпраўленне ў рэгіён на дапамогу расейцам вайскоўцаў з Паўночнай Карэі. Гэтак у Белым доме спадзяюцца паўплываць на адпраўленне ў рэгіён на дапамогу расейцам вайскоўцаў з Паўночнай Карэі. Украіна атрымала ракеты «Атакамс» яшчэ ў красавіку. Снарады здольныя паражаць цэлі на адлегласці да 300 кіламетраў. Аднак раней яны не выкарыстоўваліся для удараў па Расіі, бо Белы дом баяўся эскалацыі. У Вашынгтоне і Кіеве пакуль інфармацыі пра зняцце абмежаванняў у выкарыстанні «Атакамс» афіцыйна не пацвердзілі. Услед за інфармацыяй амерыканскіх медыяў французская «Le Figaro» распаўсюдзіла паведамленне, што Францыя і Вялікая Брытанія таксама дазволілі біць па расійскай тэрыторыі сваімі ракетамі «Storm Shadow» і «Scalp». Аднак пазней гэты артыкул знік са старонкі выдання. З намі на сувязі Віктор Ягун, генерал-майор СБУ у запасе. Спадар Віктор, вітаю вас. Доброго здоров'я. Такія рэчы не анансуюць, ракеты самі за сябе скажуць. Гэтак адрэагаваў на навіну Владзімір Зеленскі. Калі могуць пра гэта сказаць ракеты «Атакамс»? Дивіться, я не дуже зрозумів всю цю шуміху навколо так званого дозволу
Тому що цей дозвіл не передбачає ударів по Росії, по глибини Росії. Цей дозвіл передбачає використання цієї зброї в межах Курської області, де йдуть бої з залученням, можливим залученням чи залученням військ Північної Кореї. От і все. Тому розповідати про якісь кардинальні зміни, чи що це буде на лінії фронту, я би не став. То бок, уласна, на саму ситуацію на фронті гэта ніяким чином не повпливає? Ну, зрозуміло, що це може вплинути, тому що це дає більше можливостей контролювати ситуацію навколо цього конгломерату і дивитися вдаль на рахунок того, що можливо, це перший крок для дозволу бити по логістичних центрах по всій Росії, куди ми можемо дотягнутися. Калі гэта так, то яким чином можа вось гэты дазвол паўплываць на сітуацыю ў Курскай вобласці непасрэдна? На Курській області це може забезпечити ліквідацію скупчення ворога. Особливо це стосується військ Північної Кореї, які не підготовлені до сучасної війни в тих умовах, які зараз вона триває з 22-го року. Можливо, ми зможемо накрити їхні штаби, їхні логістичні центри. Можливо, ми відсунемо логістику ворога від лінії зіткнення, лінія фронту, як кому подобається. І та операція, яку вони планують по витисненню наших військ з Курської області до 20 січня, до інаугурації президента нового в Сполучених Штатах, не відбудеться. То бок, уласна, сам дазвол на нанесення удараў у глыб Росії до студзеня наступного года чакаць не варта? Я думаю, ні, але ситуація така хитка. Тому що насправді частина команди Трампа, вона не розуміє. Ну, вона діє за логікою виборів. Якщо щось зроблять демократи, значить це погано. Якщо от будемо робити ми, це добре. Я це дивлюся на прикладі того, що от в такому от виході з Афганістану. Так давайте згадаємо, що вихід з Афганістану підписав Трамп. Чомусь це ніхто не згадує. Але зараз будемо судити тих, хто при Байдені реалізовував цю схему виходу раптово. Тому, що буде відбуватися після 20 числа, чи там будуть переглядати рішення Байдена, чи будуть їх посилювати, чи будуть їх якось переформатовувати, ніхто не знає. І тому тут такий от зараз безлад і в тому, що нам постачається, і в тому, що нам буде постачатися, і в тому, які команди дозволяються, які не дозволяються, це не додає якості ведення бойових дій, але ми змушені з цим рахуватися і якось викручуватися в тій ситуації не дуже добре. Третя світова війна триває вже 3-й рік, 1000 днів скоро буде. Якщо хтось цього не розуміє, ну це його особисті розумові здібності і його особистий рівень підготовки. Я неодноразово казав, що все, що відбувається в Європі, всі диверсії, що це ніяка не гібридна війна. Це яскравий приклад ведення бойових дій за допомогою інших засобів і методів. В тому числі диверсійних, з підривом складів, з підпалом якихось там приміщень, з підривом залізнодорожної колії там, або ще якісь диверсії. І це все, в тому числі інформаційних. Це все і називається війна. І війна триває, і в неї втягнуті значна кількість країн, по крайній мірі з нашої сторони це близько 50 країн, які нам допомагають. І це не означає, ну, це не приховує той момент, що Україна сама безпосередньо на лінії зіткнення контактує з ворогом, але разом з тим всі інші допомагають нам. А тут, бачите, ще третя країна ввійшла в бойові порядки, тому фактично, ще раз наголошую, що Третя світова вже йде. Як на ваш погляд, спадар Віктор, Москва може адрэагаваць вось на гэтую навіну? Слухайте, вона вже практично відреагувала минулої ночі під ранок. Той удар, який вони після так званого дзвінка Шольца Путіну продемонстрували, що їм байдуже всі їхні дзвінки і всі їхні миротворчі пропозиції,
От вона і так і продемонструвала. Більшого вона просто не спроможна нічого зробити. От такі от удари, які вона може накопичуватись раз в місяць, або в крайньому випадку, якщо там раз в 1,5 місяця, і не більше. Все, що на що сподобно на даному етапі Російська Федерація. Але тое, што Владзімір Пуцін уже заяўляў, калі Злучаныя Штаты альбо еўрапейскія краіны дадуць дазвол Кіеву наносіць такія ўдары ў глыб Расіі, гэта будзе азначаць уступленне НАТО ў гэтую вайну. Як з гэтым мерыцца? Ці сапраўды варта паставіцца сур'ёзна да такіх заяваў прэзідэнта Расіі? Треба було готуватися, починаючи ще з 21-го року, або навіть 14-го. Ну, якщо зараз хтось не буде готовий, ну це ж проблеми не України, яка воює. А що Росія може збожеволіти і десь, не знаю, вдарити по комусь або навіть почати якусь наземну операцію, ну це ж божевільні. Вони не розуміють, що це крах повний, остаточний і вже безповоротній. Але для них це життя. Вони, якщо з кимось не воюють, вони просто не існують. Ці варта таксама чакаць, ось як прагназуюць некаторыя эксперты, менавіта дыверсійных дзеянняў з боку Москвы? Вони, я ж розказував, вони вже тривають. Тривають активно, вони проводять диверсії в інформаційному полі, вони дискредитують політичну структуру, вони втручаються в виборчі процеси, вони намагаються підкупити тих чи інших політиків, які блокують позитивні якісь зрушення. Вони активно вербують проксі, які за їхні гроші намагаються здійснювати акції, якісь диверсійні підпали, підриви на території країн, які взагалі просто не мають ніякого відношення до війни в Україні. Тобто все триває. Насправді Москва не зупинялася і зупинятися не збирається. Вядома, што гаворка пытанне не выкарыстання самой зброі там зараз вось прынамсі па тэрыторыі Курскай вобласці, а па пытанне ў першую чаргу ў колькасці саміх ракетаў. Як вы глядзіце на гэта? Колькі ракетаў у краіне патрэбна, каб змяніць нейкую хаду вайны у сённяшняй сітуацыі? Я думаю, не менше 500. Ті, що можуть стати на чергування і бити по точках, як вони називають, прийняття рішення. Я думаю, що якщо б ми змогли зробити залп з 10 ракет, і хоча б половина з них досягла б мети по військових об'єктах сил-агресора в Москві та Підмосков'ї, це був би якраз той демонстрація сили і демонстрація спроможності України. Якщо б ми це могли зробити. Ну, ми готуємося, у нас є запас вже 100 ракет є. Я думаю, що в найближчий час, якщо терор не завершиться, ми можемо побачити демонстрацію без західної зброї наших спроможностей щодо ударів по глибині Росії власним озброєнням. Калі гаворым пра ракеты «Скальп» і «Шторм Шадоу», таксама выданне «Ля Фігаро» пісала пра тое, што Францыя і Вялікая Брытанія нібыта дазволілі ўкраіне наносіць удары гэтымі ракетамі па тэрыторыі Расіі. Потым гэтая публікацыя знялася. Ці тут, на ваш погляд, акурат той выпадак, калі ракеты маюць пра сябе сказаць самі? Ну, ракети мають справді сказати самі про себе. Це раз. А по-друге, треба розуміти, що без чіткої позиції Сполучених Штатів від програмного забезпечення, зокрема позиціонування ракети на просторі, яка використовується британськими і французькими військовими, без доступу до цих можливостей використання Storm Shadow і Скальпа по Росії немає ніякого сенсу. Зразумела, гаспадар Віктор, дзякуй вялікі вам за вашу экспертызу і за гэтую размову, конечно. Динозавры, першыя птушкі, гіганцкія марскія істоты, усіх іх можна пабачыць гэтымі днямі ў Парыжы. Нацыянальны музей натуральнай гісторыі Францыі з дапамогаю кітайскай кампаніі China Light Festival стварыў гіганцкія копіі старадаўніх жывёлаў, калядныя афарбоўцы. Далей без каментара.
гэта ўсе навіны на сёння. Дзякую за вашу увагу і вашыя рэакцыі. Будзьма разам. Да сустрэчы ў наступных эфірах.